Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А сёння абмяркоўваць падзеі ў Беларусі мы будзем з метадолагам, філосафам Владзімірам Мацкевічам. Добрый дзень, спадар Владзімір. Прывітанне. Спадар Владзімір, звярнуў я увагу на ваш адзін з крайніх допісаў у Фейсбуку. Ну, дакладней, я звяртаю увагу на ўсе вашыя допісы. Можа, не ўсе каментую і лайкаю, але уважліва сачу. Так вось я пра допіс, дзе вы сказали про тое, што нейкія адрозненні паміж старой і новай апазіцыяй, ці наадварот новай і старой апазіцыяй, яны зніклі, а можа іх і не было ніколі ўвогуле. Прасцей кажучы, неверагодныя ператварыліся ў змагароў. Але вот з майго пункту гледжання, а што ў гэтым дрэннага? Ну вось раней яны былі толькі з белымі стужачкамі, зараз прынялі нашыя, ну не зараз, тады пазней, раней дакладней, прынялі бел-чырвона-белыя. Раней яны как бы так прамоўнае пытанне так абыякава ставіліся, зараз нібыта неабыякава. Ну і гэтак далей. Так што ж у гэтым дрэннага? У гэтым нічога дрэннага. Падабенства ж у безвыніковасці і марнасці намаганняў. Вось у чым падабенства. Бо усе гэтыя банцікі, як я казаў у гэтым допісе, стужачкі ці сцяжкі там і так далей, гэта ўсё знакі, якімі пазначаецца адрознасць чагосьці ад чагосьці. Да? Вось мы пазначаем сябе адрознымі ад прыхільнікаў рэжыму, да? Тых, хто яму служыць. Абы пазнавалі. У гэтым сэнсе я не пра значкі, не пра сімвалы кажу. Я кажу пра сутнасць дзейнасці. А дзейнасць, яна вось зраўняла тых, каго гэтыя неверагодныя новыя, пазначаючы сябе як новыя палітыкі, крытыкавалі за безвыніковасць, неплённасць іх працы, сёння апынуліся менавіта такімі ж. Бо немагчыма дасягнуць мэтаў, дзейнічаючы старымі спосабамі, такімі ж, як раней, калі гэтая мэта не дасягалася. У такой сітуацыі ўзнікае пытанне, якія яны маглі абраць іншыя спосабы? Но, здаецца, яны і так іншыя абіралі. Калі старая апазіцыя ўжо казала пра нявер'е ў выбарчую сістэму, выбары без выбараў, гэтак далей, то гэтыя казалі, што трэба ісці, не змогуць ўсё адно, калі мільёны будуць подпісаў, не змогуць сфальсіфікаваць, і гэтак далей, гэтак далей. Усё нібыта было, ну, прынамсі, шукалі новыя метады. Не спрацавала? Зміцер, скажыце, калі ласка, а калі старая апазіцыя казала, што не трэба ўдзельнічаць у выбарах? Ну, былі і спробы там казаць пра байкот. Калі? Апошні раз, калі гэта было? Ну, даўнавата, да. Это было дзесьці у 1999 годзе. Вось, ва ўсіх выбарах апазіцыя прымала ўдзел. І калі вы памятаеце тое, што мне заўсёды узгадваюць і вінаваціць мяне, да? Мой байкот і мае заклікі неўдзелу ў махлярстве, то з кім я спрачаўся? Я спрачаўся з Казловым, з Кавальковай, з Северінцам, са старой апазіцыяй, якая ішла на выбары. Яна ішла на выбары ў 19 годзе на парламенцкія, забыўшыся пра гэтыя дарожныя мапы, пра неабходнасць барацьбы з аншлюсам, яна ішла на выбары. І ў 2020 годзе яна ішла на выбары. Спачатку, вось, калі я заклікаў да байкоту, ішлі на выбары людзі, якія маглі сабраць там, ну, палову, можа быць, адсотка галасоў. Ну, што і адбылося. Да? Гэта і Дмітрыеў, і Канапацкая, і невыразны Чэречень, які перакупіў партыю Шушкевіча, там і так далей. Ну, і шмат яшчэ. Вось гэта старая апазіцыя. З'явіліся нібыта новыя людзі. І што яны казалі? Яны казалі тое самае. Трэба ісці на выбары. Яны пайшлі. Хто з іх дайшоў?
Відавочна было, і гэта ведалі. І Статкевіч, дарэчы, ведаў, да, хоць ішоў на выбары і заклікаў. І Севярінец ведаў. І Ціхановскі, дарэчы, да, бо ён прыймаў, ну, скажем так, падыход Статкевіча. Мы заклікаем ісці на выбар, а потым байкатуем, калі там не зарэгіструюць там і так далей. Да? Ну і пашлі яшчэ Бабарыка і Цыпкала. І відавочна, што з'явіліся новыя твары, якіх не асацыявалі са старой апазіцыяй. Нібыта новыя. Але тварам не змяніць падыход. Вось яны пайшлі на выбары. І што казаў Бабарыка? Што 80% сфальсіфікаваць нельга. Сфальсіфікавалі. Я заўсёды казаў, хлопцы, гэта паліттэхналогіі трэцяга пакалення. Іх трэба вывучаць дэталёва і ведаць, чым можна з імі змагацца. І калі мы разумеем, як ладзяцца гэтыя паліттэхналогіі трэцяга пакалення, то выбудоўваем і адпаведны адказ, адпаведную стратэгію супрацьстаяння. А гэтага не было. І калі вы памятаеце, ну, то есть з 2006 года, я 5-го, да, яшчэ за год да гэтых прэзідэнцкіх выбараў, я заўсёды казаў, выбары, якія не існуюць у Беларусі. Гэта час, калі рэжым, як змея, мяняе скуру. Ён становіцца слабым. Менавіта ў гэты час ён найбольш слабы, і ў гэты час яму можна нанесці вялікую паразу. Чым? Байкотам? Чаму байкотам? Вуліцай. В першую чаргу гэта вуліцай, гэта ўздымам супраціву у самых розных формах, да? І тое, што адбылося летам 20-го года, гэта ўздым супраціву. Людзі выйшлі на вуліцы, не за Ціхановскую нават. Ну, хоць гэта трохі трэба патлумачыць, чаму не за Ціхановскую. Бо таксама яны выйшлі б і за Цыпкала, і за Бабарыку, і за там яшчэ кагосьці, да? Бо людзям значна прасцей сказаць не праз так. Да? Вось яны прагаласавалі пратэсна супраць Лукашэнкі. Але ім прасцей было аддаць свой голас за кагосьці, чым проста. Але вырашала вуліца. І паколькі і Бабарыка, і знак, якога я лічу найбольш разумным чалавекам у усім гэтым асяродку, да? Яны ведалі і памяталі 2010 год. Яны ведалі, што не перамогуць. Яны ведалі, што бессэнсоўна спадзявацца на галасаванне там і так далей, што Лукашенко застанецца, да, праз махінацыі, фальсіфікацыі застанецца прэзідэнтам, і яны хацелі застацца на свабодзе, каб стварыць партыю, якую зараз ствараюць, да, і ўліцца ў пэўны бамонт там супраціву. Да. Вось што ў іх было на мэце. Але заклікалі яны да выбараў. Заклікалі да выбараў і не заклікалі, адмаўляліся заклікаць да вуліцы. Ні ў якім выпадку, бо яны ведалі, што нават калі ніхто з 10 кандыдатаў 2010 года на вуліцу не заклікаў, усе яны амаль селі. Ну, усе, акрамя, там, скажем, Романчука, які адразу пакаяўся, чамусьці не ўзялі Рымашэўскага, ну і тады пазбег арышту Костусеў. Але замест Романчука сеў Лябедька, які не быў кандыдатам, замест Рымашэўскага сеў Севярінец, які не быў кандыдатам, і так далей. Да? Усіх пасадзяць, калі на выбарах не тронуць на галасаванні там на гэтых папярэдніх выбарах. А як будзе вуліца, то гэта парушэнне заканадаўства і ўсіх пасудзяць. Вось яны баяліся парушыць заканадаўства. Яны хацелі заставацца ў межах закону. Але калі б яны вывучылі, што такое паліттэхналогіі трэцяга пакалення, яны б разумелі, што гэта іх не выратуе. І тады б, ну, хоць бы не непасрэдна, а праз кагосьці, праз тую старую апазіцыю рыхтавалі кіраванне вуліцай. А так, вуліца адбылася, але яна была хаатычнай, яна не мела мэты, яна паставіла краіну на вушы, можна было ў гэты час браць уладу. А яны ж не хацелі, яны не збіраліся браць уладу, таксама, як і вся старая апазіцыя. Яны баяцца браць уладу, яны не ведаюць, што з ёй рабіць. Ну і так далей. Вось таму я кажу, сёння апазіцыя
нічым не адрозніваецца. Што старае, што новае, адно і тое ж. Цікавая вот гэта думка наконт не хацелі браць уладу. Учора мне падчас размовы гэтую ж думку выказаў і Дмітрый Шчыгельскі, далучыўшыся ў прынцыпе да вот вашага меркавання, і атрымліваецца, што так шлі на выбары, бралі ўдзел ва ўсім гэтым толькі дзеля таго, каб потым стварыць партыю. Ну, Бабарыка можа быць і яго кампанія, а Ціханаўская? А Ціханаўская ўвогуле нікуды не ішла, акрамя, вось, ведаеце, Ціханаўская гэта плоть ад плоці народ, да, наш. Ён ішоў супраць прайзволу, супраць вось ціску, да, супраць гэтай улады, гэтага рэжыму. Ціханаўская, памятаеце гэты жарт, калі рэгістравалі ініцыятыўныя групы, да, Ярмошына, здзекваючы, над Ціханаўскай пытаецца яе: ну вось, а што вы робіце? Вы ж замест мужа падалі на яго ініцыятыўнай групе, да, падалі заяву на кандыдата ў прэзідэнты. Вы што, сапраўды хочаце быць прэзідэнтам? І яна кажа, таксама, ужо не зусім жартам, да, а нібыта ўсур'ёз, але ў гэтым ёсць сарказм і іронія. Да? З дзяцінства марыла пра гэта. Пашукайце доказы таго, як Святлана Ціханаўская з дзяцінства марыла, каб стаць прэзідэнтам. Да, то, напэўна, і папярэдняя кар'ера складалася б зусім не так. Таму яна пайшла, абурыўшыся за мужа. Марина Адамович, жонка Николая Статкевича, таксама падала документы на рэгістрацыю ініцыятыўнай групы. Но не таму, што яны хацелі стаць прэзідэнтам, і не таму, што яны думалі, да, невядомая нікаму дзяўчына ідзе ў кандыдаты, да, няўжо яна думала, што яна стане папулярнай? Яна сталася нават не сама, а таму, што яе падтрымалі 3 штабы. Ну і так далей. Таму Ціханаўская ішла проста ў знак супраціву. Ну таксама, як і ўсе людзі, выйшлі на вуліцы ў знак супраціву. І атрымліваецца, вось, дарэчы, не адзін раз зараз слухаюць уважліва вас не толькі я, але нашы гледачы, чапляюцца за словы. Вось як Мацкевіч тэхнічна ўяўляе ўзяць уладу ў жніўні. Гэта ніхто не кажа нават з тых, хто знаходзіцца за кардонам. Алексей Черневич, як вы сабе ўяўляеце, вуліца бярэ ўладу? Вось выйшла 400 000 чалавек, і што далей? Яны павінны штурмаваць нейкія будынкі, якія ахоўвае ОМОН, Альфа і ці як, ну і гэтак далей, гэтак далей. А я дадам, калі ніхто не ставіў перад сабой мэты ўзяць сапраўды ўладу, змагацца за яе, то вот што рабіць было? Вот, ну, як? Ведаеце, я магу, конечно, доўгія маналогі прагаворваць, але хацелася б дыялогу. Вось я б спытаўся у вашага слухача і гледача, а дзе я казаў, што вуліца бярэ ўладу? Ну, дзе вы такое бачылі, што вуліца бярэ ўладу? Вуліца – гэта энергетыка, вуліца – гэта сіла. А ўладу можа ўзяць нехта, суб'ект пэўны. І гэты суб'ект павінен быць падрыхтаваны задоўга да таго і разумець, што ён робіць. І вось калі рэжым быў разгублены, стаўся палітычны крызіс, раптоўна ЦИК падвёў вынікі нібыта, да, знішчыўшы пратаколы і так далей. Лукашенко не ведаў, што рабіць. Памятаеце, яшчэ там шмат дзён пасля ён бегаў з аўтаматам без ражка, там, да, дэманстраваў, лётаў на верталёце і так далей. У гэты момант весь натоўп, 500 000 чалавек павінны былі патрабаваць толькі аднаго – перамоваў. Перамоваў, высунуўшы на першы план штаб, аб'яднаны штаб Бабарыкі. Нават не саму Ціханаўскую. Ціханаўская як знак, як сімвал. Гэта знак, там, тая ж Калеснікава там, і так далей. Гэта перамоўная група павінна была быць. Да? Мы спынем пратэст на пэўны час, калі вы сядзеце за перамовы. А тады хацелі перамогі нейкай, не ўяўляючы, што гэта такое, як яна. Да? А патрэбны былі перамовы.
І пра гэтыя перамовы ведаў знак таксама, бо мы з ім размаўлялі пра гэта. Ён дэталёва распытваў мяне пра маю дарожную мапу. Да? У яго былі пытанні, у яго былі там незгоды, але цалкам ён прымаў гэта, да? Але не мог пераканаць нікаго ў штабах. Ну і сам штаб не быў падрыхтаваны да гэтага. Уяўлялі сабе перамогу цалкам абстрактна, без дарожнай мапы, без перамоваў, без чагосьці яшчэ. Да? Лозунгі кшталту там уся земля крысціянам, да? Нам патрэбны новыя выбары. Якія, куды, толькі што адбыліся, там і так далей, да? Пры гэтых. Ось перамовы з пэўным колам пытанняў. Першае. Так, я просто выбачаюся, што перабіваю, але здаецца, узнікала неаднаразова у той час тэма перамоваў. І я павінен быў нехта агучыць, нехта вот, запатрабаваць, а гэтага не здарылася, таму што я памятаю, што шлі размовы пра неабходнасць перамоваў. Ну давайте узгадаем, дзе яны ішлі, хто іх вёў, гэтыя перамовы. Пра перамовы крычаў я. Да? А вы ведаеце зноў жа, што адбываецца з тым, пра што я крычу. Знаходзяцца дзесяткі людзей, якія кажуць, ты тэарэтык, там ты такое лаянкавае слово філосаф. Да? Метадолагам маглі абазваць. Ну, метадолагам мала хто з тых, хто не чытае кніжак, не ведаюць гэтага слова нават. Да? Вось. А філосаф і тэарэтык ведаюць, і гэта адмоўны сэнс нясе. Вось я крычаў пра перамовы. А хто яшчэ? Натоўп, які сабраўся 500 000 чалавек, яны ведалі пра перамовы? Не. Перамовы проста сталі хоць трохі напаўняцца пазітыўным сэнсам, ну, дзесьці напрыканцы лістапада. Да калі стварыўся каардынацыйны Калі праваліўся... Нет, Координацыйны савет стварыўся 17 ці 14 абвесцілі 17 жніўня. Да? Але Координацыйны савет, а я пра што казаў тады? Пра перамоўную групу, я казаў. З 3 чалавек, 5 чалавек максімум, а яны набралі зноў маленькі натоўп, 40 чалавек. 40 чалавек выпадковых людзей, проста падвярнуўшыхся пад руку, якія не разумелі, што ім рабіць, навошта іх сабралі, там і так далей. А? В гэтым сэнсе, вот давайте па кроках і хто што казаў увесь гэты час. Чаму я лічу, што я маю права на крытыку? Бо я заўсёды рабіў прапановы. Прапановы і нават гэтыя прапановы, ну, часткова прымаліся. Як прынялі эту прапанову, з якой паўстаў Координацыйны савет, хоць выканалі, але не так. А? І таму, калі выконваецца моя прапанова, а выконваецца не так, я маю права крытыкаваць. Поўным. Ну, права крытыкаваць мае кожны грамадзянін, да? Але я маю поўнае права на гэта. Асабліва, калі выконваюцца мае прапановы і выконваюцца не так. Абы як, калі рукі з задніцы растуць. Вось як гэта выконваецца. Давайте вернемся яшчэ да гэтага вашага допіса, з якога мы пачалі размову. Мяне ведаеце, што закранула там адзін ваш апошні абзац, дзе вы кажаце, што змянілася грамадства, змяніліся яго патрабаванні і чаканні, а не новая, не старая, тым больш апазіцыя, не зразумелі гэтых чаканняў. Чакайце, ну, я разумею, што старая апазіцыя можа не зразумела, бо ў іх ёсць там свае нейкія прынцыпы ці забабоны, уже як назавеце. Новая апазіцыя, якая вот здавалася, была блізкай народу, і асабліва вось Ціхановская ввогуле праобраз народнай Беларусі. Яны што, не разумелі тых зменаў, якія... І, дарэчы, што гэта за змены ў беларускім грамадстве, якія ў яго былі чаканні, чаго не зразумела эта пазіцыя? Сур'ёзнае пытанне, яго трэба разбіраць. За год да гэтых выбараў я пазнаёміўся з Віктарам Бабарыкам, і мы спрачаліся пра, у тым ліку, пра адукацыю, моладзь там і так далей, да? І таму я трохі ведаю, што ён сабе ўяўляе. У яго было адчуванне. Ён адчуваў вось гэтыя змены. Ён быў не проста адчуваў, ён удзельнічаў у іх. Вось гэтыя хабы на ОК-16 там і так далей, вось гэтыя ўкладанні ў новыя формы ладу жыцця, якія ён рабіў, і удзельнікам якіх вось гэтага змену лада жыцця былі і Марія Калеснікава, і гэты самы Харатрыян, там шмат хто, да? Вось, якія потым уліліся ў штаб. Адчуваць адчувалі.
А разуменне гэтага гэта даследаванне, вывучэнне і тэарэтычная праца. Вось упершыню, напэўна, не ўпершыню, шмат мы рабілі гэтых рэчаў. У летучым універсітэце мы рабілі цэлы шэраг канферэнцыяў пра час і будучыню, да? Каб вызначыць вось гэтыя рэчы. Потым я напісаў такі досыць вялікі тэкст «Глобальнае пацяпленне пасля халоднай вайны», дзе якраз паспрабаваў канцэптуалізаваць гэтыя змены, што адбывалася. Тацяна Вадалажская, якая учора у вас там якраз выйшла ў ідэі X, яна праводзіла даследаванне, другое уже даследаванне вось по канцэптам гэтага майго тэксту пра 3 светы, да? І яна вывучала, у чым менавіта адрозніваюцца вось гэтыя новыя людзі, новыя з'явы сацыяльныя, да? Ну і там шмат вельмі такіх істотных і цікавых назіранняў. Так, і глядзіце, вось гэтыя ўсе рэчы, іх мала адчуваць. Адчуванне падштурхоўвае чалавека да пэўных учынкаў. І вось я думаю, што некалькі было прычынаў, якія падштурхнулі Бабарыку пайсці на гэты крок, вылучыцца. Да? Я шмат пра якія прычыны казаў там раней, яшчэ летам мінулага года, у траўні мінулага года. Да? Адна з гэтых прычынаў, яна таксама была ў гэтым. Ён адчуваў гэтыя змены, адчуваў, што штосьці адбудзецца, да? Але ж адчування мала. Это трэба канцэптуалізаваць, разумець, апісаць у тэхнічных катэгорыях. І вось у чым памылка, чаму я кажу, што яны не разумелі гэтага. Да? Стаўка на забастоўку. Яны пачалі з першых жа дзён крычаць пра забастоўкі і так далей. Чаму? Ну, таму што абураныя рабочыя МЗКТ паслалі Лукашэнку туды, куды трэба. Там, да, адразу. І рабочыя на гэта былі гатовыя. Сабрацца разам на плошчы ці там перад прахадной, да, і паслаць. Але не на забастоўку, не на страйк. Да, для страйкаў не было ні прафсаюзаў, ні страйкамаў там і так далей. Да? І адразу, як толькі гэта здарылася, я там адразу пачаў крычаць: давайте страйкамы ствараць, і старыя прафсаюзнікі, ідзіце назад там з пенсіі, вяртайцеся на заводы, размаўляйце са сваімі калектывамі, стварайце страйкамы. Але страйкамы ствараюцца доўга, і трэба доўга разумець, што і як робіцца, бо людзі не ведалі гэтага на заводах. Але это не самае галоўнае. А галоўнае тое, што ў галавах сядзела, што рэвалюцыю робяць рабочыя. Ну так бальшавікі ўбілі ў галавы. Хоць нідзе ніколі не было ніякіх пралетарскіх рэвалюцыяў. Так, рабочыя гэта пэўная сіла. Але это не пра нашу рэвалюцыю, не пра гэтыя часы. Бо зараз гэта была рэвалюцыя сярэдняга класу. Або гэта была рэвалюцыя сустрэчы першага і трэцяга свету, вось таго канцэпту апісання гэтых зменаў, якія я там даваў. Да? Ну, напэўна, гэта недаступна там, кожнаму абывацелю. Да? Але палітыкі павінны гэта вывучаць. І калі яны не чытаюць кнігаў істотных, калі яны не вывучаюць змены ў грамадстве на падставе там самых сучасных даследаванняў, чытаюць што заўгодна. Я ведаю, там, той же самый Віктор Бабарыка, вельмі чытаючы чалавек, да? Ён чытаў добрую літаратуру, але старую. А сённяшнія змены зафіксаваныя літаральна ў некалькіх тэкстах. І гэтыя тэксты, да, прапушчаныя зараз. Ну і давайте паглядзім, вось інтэлектуальны складнік гэтай нашай рэвалюцыі. У нас ёсць некалькі фабрыкаў думкі, да? Ёсць цэнтр новых ідэяў. Назовіце мне хоць адну новую ідэю, якую ён выдаў. Ёсць Беларускі інстытут стратэгічных даследаванняў. Назовіце мне стратэгічныя распрацоўкі гэтага інстытуту. Да? Там ці это самыя эканамісты нашы знакамітыя, Чалы, там, Романчук там, і так далей, да? Якія вельмі папулярныя, іх усе слухаюць. Дзе ў іх вось гэтая фіксацыя новых сацыяльных зменаў? І вось сёння рухавіком гэтай рэвалюцыі былі не тыя людзі, да якіх апелявалі нашыя палітычныя лідары. Што старой апазіцыі, што новай. Нерабочыя зараз з'яўляюцца рухавіком гэтай рэвалюцыі. Спадар Владимир, а можна я да вас все ж таки з таким філасофскім? Прабачце мяне за это матнае за філасофскае трэба прабачэнне заўсёды. Вот я вярнуўся да учорашняй размовы са Шчыгельскім, да, і
Давно казалі про тое. Мы яшчэ памятаем по Шварцу, что перамагчы дракона можа толькі дракон. Все кажуць, что ну і дакладней, что вельмі мы не хочам. Ну я высновы са Шварца трохі іншыя раблю. Ну да ладно. Але тым не менш той же самы Шчыгельскі учора сказаў, что на жаль, дзеля того, каб перамагчы алігатара, трэба мець стальныя зубы, а каб перамагчы дракона, трэба быць драконам, на жаль, вось ён кажа. А мы гэтага ўсе вельмі не хацелі. Гэта было сведчаннем і падзеяў 20-го года. Але атрымліваецца, што от ваше ўсё ж такі меркаванне без адной вывучэннем навуковай літаратуры, даследаваннем, сацыялогіі, а без жадання сапраўды захапіць уладу, атрымаць уладу, без вот гэтага пэўнага дракона ўнутры. Гэта атрымаецца? Ну, давайте так. Я вельмі паважаю Дмітрія Шчыгельскага. Мы шмат у чым з ім згодныя у ацэнцы сітуацыі, да, і нашых палітыкаў там і так далей. Мы трохі расходзімся у пазітыўных прапановах. І адтуль, напэўна, з Амерыкі гэта трохі па-іншаму бачна, бо трэба яшчэ адчуваць сітуацыю нутром. Да? Трэба быць сярод гэтых людзей на вуліцах там, і так далей, як я хадзіў там і з лекцыямі, на маршы і так далей. Да? Гэта адчуванне вельмі істотнае для таго, каб рабіць пэўныя высновы. Я пагажуся з тым, што без сталёвай волі, без прагі да перамогі, без моцы немагчыма разбурыць вось гэты рэжым. Але сіла бывае розная. Ведаеце, калі вы хочаце кулаком прабіць броню, напрыклад, там нават латы рыцарскія, у вас нічога не атрымаецца. Да? Трэба выпусціць стрэлу з лука ці арбалета, болт там і так далей. Да? А яшчэ лепш выкарыстаць сілу згарання пораху, да? Моцную сілу. І вось вуліца, мірная вуліца, гэта аграменная сіла. Як это паказаў Майдан, як это паказваюць усе каляровыя рэвалюцыі, як это паказвала перабудова там і так далей. Гэта сіла. Але ведаеце, сіла, вось пар гэта сіла. Але каб гэту сілу выкарыстаць, яе трэба замкнуць у пэўную прастору, да, і зрабіць толькі адно выйсце, да, да гэтага пару. Тады ён будзе рухаць там, што там трэба, рухавік там і так далей. Да. Так і тут. Сіла у нас была. Яна была летом і ўсю восень. Але не было, скажем, станоўчага праекту, каб гэтую сілу выкарыстаць. Але зброі у нас не было. У нас не было танкаў, там, кулемётаў там, і так далей, і так далей. Таму не трэба марыць. Не трэба марыць пра тое, чаго няма, а трэба карыстацца тым, што ёсць. На сённяшні дзень мы згубілі, растрацілі гэтую сілу. На жаль, да? Яна можа зноў паўстаць пры абвастрэнні пэўнага крызісу. І вось як і крызіс будзе, абвастрэнне будзе. Я думаю, што абвастрэнне абавязкова будзе падчас мясцовых выбараў. І калі Чэречань, ці Дмітріеў, там, ці Багліцоў і так далей імкнуцца ісці на выбары, як на выбары, да? Гэта зноў паўтарэнне старога падыходу, старой стратэгіі. Да гэтых выбараў трэба рыхтавацца як да моманту абвастрэння палітычнага крызісу. І людзі могуць зноў выйсці на вуліцу. І тады, калі мы ведаем, людзі зноў выйдуць, што трэба рабіць зараз? Трэба зараз рыхтаваць тыя прылады, як вось там паравы двигатель, да, рухавік, каб выкарыстаць энергію пар. Так і тут. Энергію вуліцы трэба будзе выкарыстаць, калі яна паўстане. А мы ведаем час, калі яна можа паўстаць. Таму і да гэтага часу трэба рыхтавацца. Але яна можа паўстаць і раней. Бо рэжым слабее, у рэжыма ўсё больш і больш хібаў, такіх гістэрычных дзеянняў, часам мэтанакіраваных, паступовых, там, па чарзе. Вось як сёння, там, скажам, наезд на Тутбай, да? Просто дайшла чарга нарэшце. Там нейкія клеркі з пагонамі падрыхтавалі пэўныя ўсе дакументы, да, далі ход, і так далей, хоць рыхтавалася, гэта ўсё даўно. Вось. Ёсць планавыя такія дзеянні, і ёсць выпадковыя спантанныя дзеянні рэжыму. І гэтыя спантанныя выпадковыя дзеянні рэжыму зноў могуць вызваць там раптоўнае абурэнне. Да?
і калі мы зноў не будзем гатовыя да гэтага. А на жаль, вось чаму я зараз напісаў гэта адкрыта, вы заўважылі і запрасілі мяне гэта патлумачыць. Нашим лідарам я это пісаў у лістападзе, снежні. Я казаў, калі вы не паслухаеце мяне зараз, да, не возьмецеся за розум, то у сакавіку, красавіку пра тое, хто вы ёсць, якія вы лузеры, будзе казаць кожны чалавек з пратэстоўцаў у кожным двары. Ну, зараз пра гэта і гавораць. Да? І зараз я кажу, давайте скончым апраўданне пра мінулыя памылкі і крытыку, і прыгадваць мне, што там я казаў калісьці, а хтосьці казаў першы там, і раней за мяне, і лепш за мяне там, і так далей. Гэта ўсё мінулае. Мая крытыка сёння пра тое, што вы сёння робіце. А вы не робіце гэтага. Вы не рыхтуеце палітычнага суб'екту, які мог бы выкарыстаць уздым народнага пратэсту, да, які паўстане. Паўстане, бо гэта немагчыма цягнуць, это і так цуд, да, што мы цягнулі 3 месяцы гэтыя пратэсты, кожную нядзелю, суботу, і там пенсіянеры па панядзелках там і так далей выходзілі. Да. Гэта быў цуд вось, пра падоўгасці супраціву для нас. А трэба, каб сканцэнтраваць гэта ў адзін час, у адзін момант, выкарыстаць. Калі мы зноў это расцярушым па месяцах, то зноў згубім усё. І вось сёння моя крытыка там, Багрыцову, клубу Ціханаўскай, я ўжо пра Латушку не кажу, яна ў тым, што вы не рыхтуецеся, не рыхтуеце сябе, да, і не наладзіце ніякую взаемадзеяння, паразумення з людзьмі, якія могуць выйсці, да, і стварыць гэтую сілу. Чакаць толькі распаду, спадзявацца на тое, што гэтымі там, касметычнымі санкцыямі Захад абрыне рэжым, ну як это? Нават крытыкі ўжо не палягае. Завяршаючы свой гэты допіс пра адсутнасць адрозненняў паміж новай і старой апазіцыяй, вы пішаце, давядзецца ўсё пачынаць наноў. Але давядзецца пачынаць наноў з новымі людзьмі, з новымі нейкімі лідарамі, з новымі ідэямі, а на старой уже зразумела, і на новай апазіцыі ўжо можна ставіць крыж, всё? Не, я так не лічу, бо, ведаеце, у меня нема эйджизму там, да, нема там імпэту перад моладдзю, там ці непавагі да старых там і так далей. У старой і ў новай апазіцыі, у тым, што яны перамяшаліся зараз, ёсць разумныя людзі. І трэба гэтым разумным людзям пачынаць з выпраўлення памылак. Спачатку з аналізу, з працы над памылкамі, да? Тады яны змогуць больш-менш навярнуцца да чагосьці станоўчага. А калі прыйдуць проста зноў цалкам новыя людзі, якія яшчэ меней чытаюць кніжкі, чым старыя, да? Якія яшчэ меней разумеюць, а толькі натхнёныя там імпэтам і самаўпэўненасцю, што яны крутыя, да? Будзе яшчэ горш. Таму я не люблю вось крутызны на пустым месцы. Таму наноў гэта значыць пачынаць з прапрацоўкі тэарэтычных падставаў сённяшніх сацыяльных зменаў. Пачынаць з разумення тых сілаў, якія з'яўляюцца па сутнасці сваёй метафізічна праціўнікамі аўтарытарных рэжымаў і вось той старога ладу жыцця. Вось гэтага трэба пачынаць. Ну і як гэта сама, ведаеце, я ж ніколі не спыняў сваёй дзейнасці, да? Там, прапаганды, агітацыі, натхнення, распрацоўкі, пытанняў там да іх вычарпальнасці і так далей. Вось гэта я і буду працягваць наноў ужо, да? Бо сёння сітуацыя зноў змянілася, яна ўжо не такая, як была летам, да? Ужо калі летам новыя людзі, якія першымі выйшлі на вуліцу і складалі большую частку пратэстоўцаў, былі, як кажуць, не пуганыя. Зараз яны ўсе пуганыя. Усе пуганыя і ўсе асцярожныя. Таму вось проста так на вуліцы яны больш не пойдуць. Яны пойдуць неяк інакш. І вось гэта трэба даведацца, трэба вывучыць.
трэба заранёў ведаць, што будзе, калі паўстане новая хваля палітычнага крызісу. Вось гэта я і пачынаю ўжо зараз рабіць. Да? Было б толькі, ну так скажем, жаданне слухаць, прыслухоўвацца і разам са мной гэта вывучаць. Бо чаму я адразу быў абураны на Бабарыку? Бо, ведаеце, пазнаёміўшыся з ім за год да таго, паслухаўшы яго выступ на семінарі, не на семінарі, на публічным мерапрыемстве, якое мы ж і зарганізавалі, калі за месяц да выбараў ён кажа, што толькі пад прымусам пойдзе на выбары і так далей, да? Я быў абураны на яго з-за таго, што ён кіруецца пачуццямі, а не розумам. Хоць усе думалі, што вось выбітны банкір, ён ведае, што рабіць і так далей. Напэўна, я там і яшчэ, можа, некалькі людзей разумелі, што ён якраз не ведае, што рабіць. І вось мне б хацелася, каб людзі, якія плануюць сваё жыццё надалей і свой удзел у палітыцы, ужо сёння пачыналі працаваць са мной над разуменнем таго, што будзе заўтра. Вот, дарэчы, не гледзячы на тое, што трэба завяршаць, цікавае пытанне задаюць у звязку з тым, што вось вы кажаце, што трэба чытаць і што трэба вывучаць. Па вашаму меркаванню, якія кніжкі чыталі Лех Валенса альбо Вацлаў Гавел? Вацлаў Гавел сам пісаў. Выбітныя творы Вацлава Гавела, да? Вось, і, дарэчы, да нашай тэмы. Адно з самых знакамітых яго эсэ гэта сіла бессільных. І ведаеце, гэтую сілу бессільных, якую Вацлаў Гавел напісаў у Празе, чыталі і вывучалі людзі ў салідарнасці. На сярэднім узроўні, кіраўнікі салідарнасці і так далей, і так далей. І тое, што чытаў Валенса, ён чытаў выбітных польскіх, ну, скажем, мысляроў свайго часу, якія не пісалі там, вось як там львоўска-варшаўская школа логікаў, ну, цалкам адарваныя ад рэчаіснасці, да, абстрактныя тэксты. Яны чыталі пра Польшчу і глядзелі адпаведна на тое, што адбываецца і так далей. Польшча была індустрыяльнай краінай. І это была апошняя рэвалюцыя індустрыяльнага часу. Індустрыяльны час скончыўся. Эпоха скончылася. Таму сёння, ну, ведаеце, я без сціпласці скажу, ніхто, акрамя Агенцыі гуманітарных тэхналогій і нашых арганізацыяў, да, сёння не мае матэрыялу па вывучэнню сапраўднага стану беларускага грамадства. Я запускаў эту праграму вывучэння, даследавання яшчэ в 94 годзе, да, і мы не прыпынялі яе ніколі, ну толькі хіба што ў гэты год, калі не да таго было, усе апынуліся ў гэтых рэвалюцыйных падзеях. Да. А так вось, да, вось гэта і трэба вывучаць. І Гавел пісаў, і таму стаў прэзідэнтам. Я не імкнуся стаць прэзідэнтам, але я пішу. І калі ўжо пытацца адказваць сапраўды і катэгарычна, то чытайце мяне. Вот без ілжывай сарамлівасці. Ну, сколькі можна ўжо сароміцца і сціпласць захоўваць. Ну, адзінае, што ёсць тут два моманта. Канешне, як вы кажаце, рыхтаваць нейкія там структуры і прапрацоўваць штодзень, рабіць. Тут два моманта. Перадугадаць, калі, што, як і ў 20-м годзе, вельмі, ну, няўдзячная справа, і думаю, што... Ну чаму? Я ж мог у 19-м годзе ўсё это прадугадаць. Я ж пісаў пра гэта напрыканцы 19-го года. І пад гэта стваралася вось уся праграма свежага ветру, да, гэтай кампаніі. Да? І там было 3 мэты на 20-й год. Гэта выбары, плошча, рэвалюцыя, гэта канстытуцыя, змены ў канстытуцыі, ну, і гэта аншлюз, з якім мы змагаліся ў 19-м годзе. У 19-м годзе на першым месцы стаяла пагроза аншлюса, да? Потым яна знікла, і на першае месца выйшлі прэзідэнцкія выбары. Не самі выбары, я яшчэ раз нагадваю, да? А вось тое паўстанне пратэсту, якое можа зрынуць рэжым, які ў гэты час найбольш слабы. Вось што было галоўнае. Я гэта пісаў у 19-м годзе. Давайте я распавяду вам пра 22-гі. Давайте.
давайте. Што будзе ў 22 годзе, а асабліва з улікам вось апошніх законаў, дэкрэтаў, ўсяго астатняга, закручвання гаек. Перадача скончылася. Зараз вось у вашай перадачы нават досыць працяглай, там паўгадзіны на ідзе, да, можна трохі паразважаць. А вось на такія тэмы трэба разважаць доўга. Я не цыганка, не прарок, там, не Нострадамус. Да? Я не ведаю датаў. Я абураюся, калі прызначаюць там рэвалюцыю на пэўную дату. На дзень X, там 25 сакавіка. Яшчэ Клімаў калісьці з дуру там прызначаў гэту рэвалюцыю ў 2005 годзе, здаецца, там і так далей. Да? Календарь у мяне пабудаваны зусім інакш. Я кажу, мясцовыя выбары гэта па календарі найбольш верагодная падзея, у якой зноў рэжым паслабляецца, і мы павінны рыхтавацца да гэтага. І народ зноў будзе абураны. Але трохі інакш, чым на прэзідэнцкіх. Бо гэта нізавая актыўнасць будзе, да? Бо гэта людзі, якія будуць фальсіфікаваць выбары мясцовыя, якія суседзі вашы. Там жа зусім па-інакшаму арганізаваныя участкі, там і так далей. Да? І гэтыя людзі сутыкнуцца твар у твар. Сёння мы бачым праціўнікаў нашых там ворагаў пад маскамі, да, касманаўтаў гэтых і так далей, а там будзе ваша суседка будзе вараваць ваши подпісы. І вы будете жыць побач. І яны не будуць, Лукашенко не здолее іх абараніць так, як ён абараняе сваіх сілавікоў. Гэта будзе зусім іншага кшталту пратэсная сітуацыя. No? Там будзе даходзіць да боек у пад'ездах, у дварах і так далей. І зноў жа трэба, каб людзі, якія будуць пратэставаць у гэты час, ведалі мэту, дзеля чаго і куды накіраваць сваю энергетыку і сілу. Вось што трэба рабіць. Ну што ж, будзем спадзявацца, што пачуюць. Ну, прынамсі, пачнуць чытаць Мацкевіча, як раіць гэта Мацкевіч. Дзякуй вялікі. Владзімір Мацкевіч, Зміцер Лукашук, які уважліва чытае Мацкевіча хаця б у Фейсбуку у сумесным праекце Еўрарадыё і прамовы. Слухайце і глядзіце нас.